Добрый дзень усім добрым людзям. Была у меня уже прыгода, калі паблытаў рычагі прыключэннем. Таму я паглядзеў, што прапануе нам розныя інтэрнэт-крамы і знайшоў, дарэчы, можна зрабіць тюнінг нашага матаблоку. Замест вось гэтых шарыкаў, якія ўжо прастаялі тут амаль 40 гадоў, вось такія, паставіць сучасныя ручкі пераключэння, рычагі такія. Іх в асноўным ставяць так, но некаторым падабаецца як бы вось так. Ну, я паспрабую паставіць вось такім чынам. Яно дастаткова цяжка ідзе, але нешта сунецца, да? Пакрышку ідзе. Адна ручашка, так, і ёсць у мяне другая ручашка. І будзе ў нас сучаснае пераключэнне. Уже здавалось, што тут уже можна тюнгаваць, але ўсё ж такі нешта людзі прыдумваюць, выдумляюць для гэтых МТЗ-шных матаблокаў. Сын зварыў гэтыя ручкі як бананы у кіпені. Зараз я буду такой адмысловай прыладай узкімі губамі. Дастаў, прыцэліў і зараз буду... О! Якая прыгажосць! Зараз наступны банан. Наступны банан. Гарачы. Так. Ну вось, калі ласка, супер. Вось, я усталяваў на сябе гэтымі гузакамі і, хачу сказаць, вельмі зручна кладзецца ў далонь. Быццам бы на «Жигулях» едзеш альбо на ГАЗ-69. Уключаецца туды-сюды. Ну, каму як зручна.